Артефакты неаспрэчныя, а таму дакладныя прыкметы свайго часу. І разам з тым таямнічыя, бо служаць для нас своеасаблівым пропускам у свет мінулага. Нават самая нязначная, на першы погляд, знаходка можа ўтойваць у сабе неацэнную гістарычную інфармацыю. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае. З вами Алена Дамеева. Сёння наш артефакт – бронзавы барэльеф з генеалагічным дрэвам роду Вайніловічаў. Мемарыяльная пліта з радаводам Вайніловічаў. Адлітая ў Варшаве скульптарам Яноўскім у 1905 годзе. Бронза, ліццё, гравіроўка. Даўжыня пліты 99 сантыметраў, шырыня 74 сантыметры. Артефакт можна ўбачыць у Нацыянальным гістарычным музеі. Генеалагічнае дрэва спрадвеку з'яўлялася адной з самых каштоўных сямейных рэліквій. Ведаць свой радавод да 7-га калена лічылася правілам добрага тону, бо сапраўды сутнасць кожнага з нас, інтэлектуальная, маральная, фізіялагічная, фарміруецца не толькі генамі бацькоў, але і ўсім складаным перапляценнем радаводных галінаў, тым асяродкам, грамадскім і культурніцкім, які стагоддзямі складваўся ў сем'ях продкаў. Кожны род прыўносіў свае асаблівасці і тым самым уплываў на лёсы нашчадкаў. Якія таямніцы захоўваюцца ў сямейным склепе роду Вайніловічаў? Чаму лёс Эдварда Антонія Леанарда быў падобны да кардыяграмы з бясконцымі ўзлётамі і падзеннямі? Якую важную інфармацыю перадае наш артефакт? З адказу на гэтае пытанне мы і пачынаем. Мы видим могучий дуб с большим количеством ответвлений, у подножия которого лежит рыцарь в доспехах. Это на самом деле родоначальник рода, его звали Вайнила, по другим сведениям Стешко Вайнила, по третьим сведениям Стешко это был его сын Вайнилович, то есть сын Вайнилы, и, собственно, оттуда произошла фамилия. Жил он в 15 веке, участник Грюнвальдской битвы. Ну а затем уже идут поколения, которые в 16 веке у нас представлены и дальше. Таким образом мы видим основной ствол, где 11 поколений отображено по прямой мужской линии, то есть это старшие сыновья, так называемая по мечу. Но еще мы видим горизонтальные линии, то есть вот эти ветви – это поколения. И в каждом из поколений мы видим еще дополнительно большое количество листьев. Это младшие братья, и, кстати, сестры там тоже отображены, хотя вообще обычно в родоводах отображались только мужчины, но здесь, видимо, Эдвард решил увековечить всех, о ком та или иная информация сохранилась. А информации было много, потому что с 17 века они собирали родовые документы. Многія сучаснікі ведаюць Эдварда Вайніловіча як фундатара мінскага касцёла святых Сымона і Алены, які ў народзе называюць чырвоным. Але не ўсім вядома, што не так даўно пачаўся працэс беатыфікацыі нашага славутага земляка. А гэта першы крок да кананізацыі, далучэння да ліку святых. Ён не святар, не біскуп, не законнік, а светскі чалавек. Чым абумоўлена такая пашана? Каб зразумець гэта, прапаную згадаць найбольш яркія вехі біяграфіі Эдварда Вайніловіча. Эдвард Вайніловіч, карэнны беларускі шляхціч, нарадзіўся 13 кастрычніка 1847 году ў маёнтку Сляпянка пад Мінскам. Цяпер гэта частка горада. З медалём скончыў слуцкую кальвінісцкую гімназію, якая лічылася адной з найлепшых у краі. У 17 гадоў без экзаменаў паступіў у Пецярбургскі тэхналагічны інстытут. Камунікабельнасць, здольнасць хутка арыентавацца ў розных прафесійных і грамадскіх абставінах, жыццёвы вопыт, веданне рэчаіснасці дазвалялі Вайніловічу ўмела праяўляць свае таленты ў розных сферах дзейнасці. Ён быў мецэнатам, гарадскім суддзёй, прадпрымальнікам, стацкім саветнікам, дэпутатам расійскай дзяржаўнай думы, старшынёй мінскага сельскагаспадарчага таварыства. Па сутнасці з'яўляўся першым аграрным міністрам мінскага краю. Ужо пры жыцці яго называлі беларускім Сталыпіным. Он не просто закончил гимназию, потом учился в университете в Санкт-Петербурге. Он же даже некоторое время стажировался на заводе простым инженером. И на заводах Германии также работал как простой рабочий с 6 утра до 6 вечера. Вот, казалось бы, да, у нас у всех представление о шляхте, о богатых дворянах, о том, что вот они бездельничали, да, ничего не делали с утра до ночи, там лежали на подушках, вот как многие могут думать. Он нет, он был деятельным, хотя, казалось бы, он и так был богат. И вот, по сути, мотивация
у многих бы людей на его месте мотивации, возможно, бы и не было. Ён меў вялікія фінансавыя сродкі, ён меў вялікія здольнасці і ўменні, выдатную адукацыю, але ён не прысвячаў гэта толькі сабе ці свайму роду. У першую чаргу ён гэта прысвячаў тым людзям, якія гэта не маюць. У Клецку адкрыў першы банк дапамогі тым, якія хацелі працаваць, пад'ёмныя. Бяры хоць сколькі там мінімальныя там, невядома, ці там працэнты, якія былі, і так далее. Сколькі ён дапамагаў студэнтам, якія хацелі вучыцца, маглі вучыцца, но не мелі за што. Ён аплачваў. Ён стварыў краёвую партыю Літвы і Беларусі, якая змагалася за адраджэнне Вялікага княства Літоўскага. Ён стварыў Мінскае сельскагаспадарчае таварыства, самае лепшае сельскагаспадарчае таварыства ўсёй расійскай імперіі. Сельская гаспадарка была на такім узроўні, што прыязджалі вучыцца нават з Прыбалтыкі і Польшчы сюды. Ён стварыў тое, што мы сёння называем нясвіжскім маяратам. Ён быў кіраўніком Альбрехта Радзівіла. Ён фактычна кіраваў Нясвіжшчынай. Сёння Нясвіжскі замак мы бачым, сёння мы бачым гэты вялізныя паркі і так далей. У тым ліку это заслуга Вайніловіча. Эдвард Вайніловіч быў шчырым вернікам і добрым чалавекам. У розных мясцінах Беларусі ён будаваў касцёлы, праваслаўныя цэрквы і нават сінагогі. А ў сваіх успамінах Вайніловіч падкрэслівае: над ягоным родам не вісець нічыёй чалавечай крыўды, ніводнай чалавечай слязінкі. Моцная заява. Як ён яшчэ піша, гаворыць, што у маім жыцці я спецыяльна нікога ніколі не абідзеў. Пражыць амаль 80 год. І кажа, як мне матуля яшчэ з дзяцінства навучала, наколькі як сябе так весці, гэта для мяне стала залатым правілам. Аднак складана быць дабрадзеем для ўсіх. Амаль заўсёды пра кожную вядомую асобу гісторыя захоўвае кардынальна супрацьлеглыя погляды. Вайніловіч не выключэнне. У 30 год ён ужо ўзяў адказнасць фактычна за ўсё землеўладанне ў Мінскай губерніі. Сітуацыя была вельмі непростая. У 1865 годзе расійскія ўлады прымаюць такое рашэнне, што зямля можа быць прададзена толькі ў рукі асобаў рускага паходжання. І вось у гэты такі крызісны момант ён 30гадовы становіцца адказным за ўсё гэта землеўладанне. Ён быў паміж двух агнём. З аднаго боку, ведаем, што край адразу супраць паўстання, што тут адносіны да рускіх землеўладальнікаў, так мякка сабе скажам, не самыя прыхільныя. З іншага боку, ён разумеў, што калі не праводзіць такой гнуткай лаяльнай палітыкі, то забяруць усё. І ў гэтым сэнсе ён, як скажам, свой сярод чужих, чужих сярод своих. Можно обратить внимание на то, что в среде шляхты считалось, немножко предательским, наверное, сотрудничать с оккупационными, как тогда считалось, властями. Потому что, обратите внимание, он был в Госсовете Российской империи, ему предлагали должность. То есть некоторые его недоброжелатели считали, что он коллаборант. Потому что он понимал, что только таким образом можно делать во благо Родины. Потому что быть террористами, к примеру, ни к чему хорошему это не приведет. Действуя на благо Родины, может быть, такие люди, как он, и создали тот фундамент, который потом позволил в будущем появиться независимым государством. Глядзіце далей. Чаму род Эдварда Вайніловіча нечакана абарваўся? Што гэта? Родавы збой, недарэчная выпадковасць ці выпрабаванне звыш? Якая апошняя просьба Эдварда не была ажыццёўлена? Мемарыяльная пліта з радаводам Вайніловічаў. Уверсе справа эпітафія. Той, хто ўваходзіць у дом гэты, няхай уведае радзіну яго гаспадара, людзей, якія тут калісьці жылі і люду слугавалі, а перад Богам грашылі. Арыгінал напісаны па-польску. Герб уласны, сыракомля, на барэльефе прадстаўлены тройчы. Наш артэфакт, бронзавы барэльеф з генеалагічным дрэвам Вайніловічаў, быў створаны па праекце апошняга прадстаўніка роду ў 1905 годзе. Эдвард Антоні Леанард Вайніловіч – беларускі шляхціч, які меў роднасныя сувязі са слуцкімі князямі Алелькавічамі, мінскімі Ваньковічамі, нясвіжскімі Радзівіламі і грушэўскімі рэйтанамі. Яго блізкія родзічы – кампазітар Станіслаў Манюшка і мастак Валенцій Ваньковіч.
Першапачаткова прадстаўнікі роду былі праваслаўнымі, потым прынялі лацінскі абрад і з 17 стагоддзя сталі каталікамі. Праз гэтыя фазы прайшлі ўсе русінскія роды, Вайніловічы у тым ліку. Пры яго двары заўсёды быў святар, исповеднік. Царква была в Савічах. Як многіх каралей, цароў і графаў, блазен, шут. А тут не, тут споведнік, капелан. Розумієте, чоловік, який ішов сапраўды з Богом праз жыццё. Жыццяпіс Эдварда Вайніловіча будзе непоўным, калі мы не згадаем яго жонку. Як там у вядомай прыпавесці. Аднойчы ў Сакрата спыталі, жаніцца ці не. Ён адказаў, жаніся, трапіцца добрая жонка, будзеш шчаслівым, дрэнная станеш філосафам. Мы не ведаем, як у гэтым плане было ў іншых прадстаўнікоў роду Вайніловічаў, але Эдварду бясспрэчна пашанцавала. З жонкай Алімпіяй Узлоўскай яго яднаў не толькі фамільны шлюб. Гэта была і духоўная повязь. Пані Алімпія з Узлоўскіх, яна стварыла такі надзейны тыл, яна стварыла вось той камфорт, яна стварыла тую базу, на якой ён мог актыўна дзейнічаць як палітычны дзеяч, як эканамічны. Ён мог не столькі клапаціцца пра тыя, скажем так, хатнія і гаспадарчыя справы. Жену свою горячо любила, она его, то есть у них был брак по любви. И несмотря даже на то, что, по сути, она была его соседкой, она владела соседним имением, также в Слуцком уезде, у них брак был по любви. У Савічах быў фактычна такі салон. На той момант, калі улады Расійскай імперіі фактычна забаранілі ўсё грамадскае жыццё, то так званыя банкеты, банкеты не ў сучасным значэнні слова, а банкеты, як такія месца сустрэчы эліты, яны былі і сферай грамадскага жыцця. Таму вось гэтых складання тых спісаў, сустрэча гасцей, размяшчэнне іх, нейкае вырашэнне пытанняў іхнага побыту. За гэта ўсё яна адказвала. І часам бывалі такія сітуацыі, што ён проста там не папярэджваў. Ён прыязджаў дадому і кажа, напрыклад, там заўтра ў нас будзе там 200 чалавек. Але вернемся да нашага артэфакта – барэльефу з генеалагічным дрэвам Вайніловічаў. Звярніце ўвагу, верхнія адгалінаванні магутнага дуба не даюць парасткаў. А вось тут рыцар ламае свой меч. Гэта знакі спынення роду па мужчынскай лініі. Ствол дрэва, як маланкай апалены, прысуджаны да вымірання. Если мы посмотрим на родовод, у него 4 сестры, то есть ни одного брата нет, он последний. Был до рождения детей. Понятно, он надеялся на то, что вот вырастут дети, да, продолжит род, у него рождается сын, рождается дочь, оба умирают. Умирают так странным способом, потому что все-таки сыну было 12 лет, и у него удаляли миндалины в Варшаве. И именно в это время, когда его привезли на операцию, в городе вспыхнула эпидемия скарлатины. Скорее всего, он подхватил именно ее. І Едвард Вайнілович, багатейший чоловік, ён що робить? Да, це крик душі, але бере сам лопату, йде на родові могилки, копає сам могилу сину. Помирає праз некий час дочка, так само бере лопату, копає сам могилу дитяті. Ён бачыў іхную смерць, гэта на ягоных вачах адбывалася. Гэта ўсё давала магчымасць яму наблізіцца да Бога. Таму што вельмі шмат маліўся за іх. І гэтыя малітвы яны стваралі ягоны ўнутраны свет. Дзяцей пахавалі па старабеларускім звычаі ў родным склепе, у кургане, на роднай зямлі ў Савічах. Застаўшыся жонкай удваіх, Эдвард Вайніловіч прымае рашэнне пабудаваць касцёл і такім чынам ушанаваць памяць дзяцей Сымона і Алены. Каб каталіцкі храм вонкава не сапернічаў з праваслаўнымі цэрквамі, а наадварот яднаў людзей розных веравызнанняў, святыню будуюць у досыць незвычайнай форме. Сёння касцёл – адзін з сімвалаў Беларусі. Архітэктурная аздоба не толькі сталіцы, але і ўсёй краіны. Он хотел найти такой вот компромисс, чтобы это было что-то вот такое общее, похожее вот на времена, когда церковь была едина.
Поэтому вот этот неороманский стиль, повторяющий романские времен 3-4 веков нашей эры, для него он посчитал, что это компромисс будет. И возвращаясь к архитектуре самого костела и к мистике, есть легенда, что вот башенки, да, их 3. Есть основная, она символизирует скорбь родителей по умершим своим детям, в данном случае Войниловичей, а маленькие башенки — это, собственно, сами дети, Сымон и Алена. Спраектаваў дзіўнае збудаванне з чырвонай цэглы Томаш Пайдзерскі, які не меў права працаваць на тэрыторыі расійскай імперыі. Таму першапачаткова на ўсіх дакументах ставілася іншае імя. Дапамагалі варшаўскаму архітэктару Владзіслаў Марконі і Генрых Юліан Гай. Але ці толькі яны? Ёсць легенда, маўляў, незадоўга да смерці дачка Эдварда Вайніловіча прысніла незвычайнай прыгажосці храм. Гэтай легендзе хочацца верыць. Приснилась Дева Мария, что вот она пришла к ней в гости, и в руке она принесла макет будущего храма и сказала ей о том, что ты скоро идешь в мир иной, и вот ушел твой брат, теперь твоя очередь. И для того, чтобы твои родители, так немножко скрасить, да, наверное, их горе, пусть они построят вот этот храм в вашу честь. И именно там они смогут хотя бы на некоторое время, воссоединяться с вашими душами. И она же была художницей, неплохо рисовала. Кстати, работы она продавала и покупала бедным людям там подарки, вообще одежду. То есть она постоянно помогала им, просила родителей это делать. И она, по памяти нарисовала, собственно, то, что ей приснилось. И, в принципе, макеты, вот эти эскизы в будущем при строительстве костела, при формировании плана будущего костела, они были использованы. Глядзіце далей. На мяжы жыцця і смерці. Хто выратаваў Эдварда Вайніловіча ад немінучага сыходу на той свет? Якой была яго апошняя просьба? Ці была яна выканана? Чаму Вайніловіча не пахавалі ў родавым кургане? Хто сёння даглядае сямейны склеп? Бронзавы барэльеф з генеалагічным дрэвам Вайніловічаў быў створаны па праекце апошняга прадстаўніка роду Эдварда Вайніловіча ў 1905 годзе. Барэльефная выява ў выглядзе дубовага дрэва. Заснавальнік роду, згодна з сямейным паданнем, Стэцка Вайніла, змешчаны ўнізе кампазіцыі. Побач з імем падаецца дата 1410 год, што сведчыць пра ўдзел Вайнілы ў бітве пад Грунвальдам. Са ствала дрэва вырастае 11 пакаленняў. Імёны пазначаны на геральдычных тарчах. Артэфакт можна ўбачыць у Нацыянальным гістарычным музеі. Лёс чалавека залежыць ад шматлікіх фактараў. Уплыў маюць генетыка, сямейныя стасункі, час і месца нараджэння, асабістыя якасці і ўчынкі чалавека, выбар, які робіць кожны ў ключавыя моманты свайго жыцця. Лёс Эдварда Вайніловіча шэраг узлётаў і падзенняў, моманты шчасця і асабістыя трагедыі. Ён шмат чаго дасягнуў і многае страціў. Ён пахаваў сваіх дзяцей, але сам двойчы цудам выратаваўся. Когда в 1906 году он стал членом Государственного совета Российской империи, Петр Столыпин предложил ему должность вице-председателя сельского хозяйства Российской империи. И Эдвард некоторое время думал, и он должен был приехать в Петербург, и, собственно, уже сказать свой вердикт. Но что-то его задержало, он решил день побыть в Вильно, и вот он замешкался, остался в Вильно, и именно этот день стал, по сути, для него двигающим часть его смерти, а прожил он почти 80 лет, потому что именно в этот день было совершено покушение на Столыпина, он погиб. Второй раз дезертиры и, заметьте, крестьяне окрестных деревень, а ведь он очень хорошо относился к своим крестьянам, совершили просто дичайший набег на его имение, уничтожили документы, уничтожили все то, что собиралось с 17 века, и он там едва в одной рубашке вместе с женой успел укрыться в саду. Потом некоторое время они находились в лесу, потом укрывались у родственников. То есть они, по сути, чудом спаслись. Это его привело у такі шок, і ён усё жыццё паклаў для того, каб падняць культурны ўзровень народу. Каб разуменне дайшло до таго, што культура, адукацыя, нейкія вышэйшыя сферы, вера ў Бога, яны павінны стаць набыткам народу. І тут вось яго ўласны маёнтак.
В 2011 году приезжала одна из польских писательниц, презентовавшая книгу «Теня Крысовая» она называлась. И она, вот, когда приехала в наш музей, увидела эту родоводную плиту, она практически чуть не потеряла сознание, потому что она была уверена, что она утеряна, и по ее сведениям она находилась во дворце в Савичах, причем на первом этаже, на входе, то есть вот гости, когда входили в дом, они могли сразу же, по сути, так скажем, увидеть лицо рода, познакомиться, по сути, со всей семьей. Наш артефакт захаваўся цудам. Маёнтак быў цалкам знішчаны. Ніводнага цвіка ў сцяне не засталося, і гэта не алегорыя. У Савічах была бібліятэка, у якой налічвалася 5000 рэдкіх кніг, многа каштоўных твораў музейнага мастацтва. Усё было раскрамсана, карціны і партрэты родапачынальнікаў парэзаны на палосы ці прастрэляны. Зловили тых подпальщиков и все. И наш шубеницу повесить. Подходит Войнилович, я им пробачаю. Но он был человек широкой души, поэтому в воспоминаниях он пишет о том, что на самом деле он не держит на них зла, что просто они поддались чужой пропаганде, так скажем. Эдвард Войніловіч дараваў, хоць гэтая мясціна, родавы маёнтак у Савічах, была для яго не проста домам, а жыццём з першага і да апошняга ўздыху. Галоўным жаданнем Войніловіча, якое ён выказаў перад смерцю, быць пахаваным побач з горача любімай радзінай. Не ў багатым храме або капліцы пахавальні, а ў родавым кургане. Аднак спраўдзіцца гэтаму не было наканавана. 28 год – гэта пачатак такой ваяўнічага атэізму. 28 год – гэта калектывізацыя ўжо хутка. В 29 годзе Сталін піша артыкул «Год великого перелома». Гэта зусім іншы свет. Тут немагчыма было это зрабіць. Самое ужасное и тоже мистическое, вот обратите внимание, что когда была разделена территория Беларуси, и она прошла таким образом, что все имения Войниловичей оказались вдоль границы, но по советской стороне, включая его. 5 километров от границы она находилась. Таким образом, они были лишены всего. Да, у него остались родственники в Польше, но что такое быть бедным родственником в чужой для себя стране, это совсем другое. И кроме того, конечно, он не мог приехать, не просто быть похороненным, да, на родном кладбище, он не мог приехать навестить своих родных. Поэтому он очень горячо страдал, и думаю, что не только потому, что ему было 80 лет, может быть, он прожил бы и больше, но все-таки столько горя он за свою жизнь пережил. Возможно, это и стало причиной более скоропостижной смерти. Гэта той самы родавы курган. Дабрацца сюды няпроста. Нашай творчай групе ўдалося зрабіць гэта толькі з 3-й спробы. Нават пасля невялікага дожджыку дарога ператвараецца ў балота. Родовой курган рода Войниловича находился за усадьбой, можно сказать, в чистом поле. Здесь были точно уже известно на сегодняшний день захоронен Франтишек Войнилович, который был перезахоронен в родовой курган Войниловичей после 1864 года с Несвежского костела. Здесь был захоронен отец Эдварда Войниловича Адам, он тоже был перезахоронен с костела в Тимковичах святого Михаила Архангела. Здесь же были захоронены дети. У 90-х годах мінулага стагоддзя мясцовая каталіцкая парафія пры падтрымцы мінскай парафіі святых Сымона і Алены пазначыла гэтае месца, устанавіла драўляны крыж. У 2014 годзе крыжоў стала 2 – праваслаўны і каталіцкі, а паміж імі сімвалічная Галгофа – пагорак з фігурай Божай Маці, якая трымае на сваіх руках збавіцеля пасля зняцця яго з крыжа. Але так было не заўсёды. На нем не было никакого опознавательного знака, кому он посвящен, кто здесь захоронен, не было ничего. Мы сами присутствовали на процессе беатификации в Красном костеле, и мы решили, пока мы еще есть, пока наша семья, значит, мы должны обозначить. На працягу некалькіх месяцаў сям'я Валянціны Ляшко-Пацэнкер аднаўляла гістарычную значнасць гэтага кургана. Зладзілі невялічкія клумбы, каменную дарожку, за ўласныя грошы закупілі мармуровую пліту. Але гэта не ўсе істотныя змены. 12 гадоў таму прах Эдварда Войніловіча быў перавезены з Польшчы ў Мінск. Ці думаў ён, што касцёл у гонар памяці Сымона і Алены стане і яго апошнім прыстанкам? Але так сталася. І чамусьці вельмі хочацца паўтарыць фразу, якая дапамагала Войніловічу ў розных выпрабаваннях. Так хацеў Бог. Ужо ён вядомы в Ватыкане і так далее.
але калі ён будзе аб'яўлены як благословлены, і в Афрыцы, і в Австраліі, і на Алясцы, Канадзе, Европа, Азія, конкретны дзень, Вайніловіч, Беларусь. Адчуваеце, якое вшанаванне, якая павага праз гэтага чалавека да ўсёй Беларусі. Сестра, это вельмі важна. І я думаю, што Гасподзь гэтага хоча. Здавалася б, артефакт, рэльеф, бронзавая пліта. А колькі ўсяго ў ёй прыхавана. Галоўнае было б жаданне пра гэта даведацца і гэта ўбачыць. Знойдзем захаванае, убачым утоенае, вызначым галоўнае. З вамі была Алена Даміева і артефакты. Да сустрэчы!